Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Усебеларускі народны сход здольны аб'яднаць усе палітычныя сілы. Такім меркаваннем падзяліўся старшыня Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Дмітрый Дзямідаў. Цікавыя прапановы і распрацоўкі ў жыццё. Конкурс моладзевых ініцыятыў праходзіць у Беларусі. Нас з'яднала зямля Беларусі. Абласное свята нацыянальных культур сабрала ў Бешанковічах прадстаўнікоў розных народнасцяў з 12 раёнаў Віцебскай вобласці. Перавага ўсебеларускага народнага сходу ў тым, што ён здольны аб'яднаць усе палітычныя сілы, уладу і грамадзянскую супольнасць, моладзь і пенсіянераў, працоўных і інтэлігенцыю, прыватны бізнес і прадстаўнікоў дзяржструктур. Гэта дапамагае вырашаць лёс дзяржавы разам, агульнымі намаганнямі будаваць будучае Беларусі. Такім меркаваннем падзяліўся старшыня Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Дмітрый Дзямідаў. Ён таксама падкрэсліў, што такая форма кіравання краінай, як народная веча, з'яўляецца надзейнай апорай для людзей і для ўлады. Гэты палітычны інстытут закліканы быць гарантам стабільнасці і суверэнітэту дзяржавы. Падчас усебеларускага народнага сходу дэлегаты прымуць праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны да 2030 года. У рэгіёнах ужо азнаёміліся з праектам важнага дакумента. Огромные ресурсы, значение будет придаваться развитию социальных отраслей, здравоохранению, образованию, спорту, культуре. Конечно же, будут затронуты темы повышения благосостояния наших людей через инвестиции в реальный сектор экономики, через поощрение инвестиционной и инновационной деятельности. Программа призвана обеспечить еще и социальную стабильность в нашем обществе, потому что люди, имея возможность влиять на те важнейшие решения, которые принимаются в нашей стране посредством делегирования своих представителей на Всебелорусское народное собрание, конечно же, могут обеспечить и защиту своих интересов, что, безусловно, будет содействовать сплочению и единению в нашем обществе и служить опорой для дальнейшего успешного развития. Кіраўнік дэпутацкага корпуса вобласці Дмітрый Дзямідаў адзначыў, што адным з прыярытэтаў праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны на бліжэйшую пяцігодку з'яўляюцца моцныя рэгіёны. Каб выканаць галоўныя мэты праграмы, трэба будзе шмат зрабіць у сельскай гаспадарцы, прамысловасці, сацыяльнай сферы і навядзенні парадку на зямлі. Спрацаваць на апярэджанне і прадухіліць вогненную трагедыю. Пытанні пажарнай бяспекі гандлёвых цэнтраў, навучальных устаноў і іншых грамадскіх месцаў паўночнага рэгіёна разгледзелі на калегіі Віцебскага абласнога ўпраўлення МНС. Удзельнікі пасяджэння расказалі пра існуючыя праблемы і пра тое, якія меры прымаюцца, каб іх вырашыць. Галоўная задача – зрабіць аб'екты Прыдзвінскага краю, якія рэгулярна наведвае мноства людзей, максімальна бяспечнымі пры пагрозе пажару. Гэта прыярытэтная работа для ратаўнікоў і адно з даручэнняў кіраўніка дзяржавы. Государственный пожарный надзор Витебской области всегда пристальное внимание уделяет именно объектам с массовым пребыванием людей. И поручение главы государства с 2023 года принять меры в части того, чтобы все объекты были оборудованы системами обнаружения пожара и оповещения от них, обеспечены первичными средствами пожаротушения. В целом, если говорить в цифрах, то с 327 общежитий, которые расположены на территории области, в 115 данные системы были неисправны. На сегодняшнем этапе этот вопрос решен. Остается вопрос по объектам с массовым пребыванием людей. Это торговые центры, дома культуры. За апошнія 12 месяцаў у паўночным рэгіёне адбыліся 4 пажары ў месцах масавага знаходжання людзей. Самы буйны ў снежні мінулага года ў Віцебскім гандлёвым цэнтры «Беларусь». Усяго ў вобласці пад асаблівым кантролем сёння знаходзяцца больш за 100 падобных аб'ектаў. Смяротны пераход. У Віцебску ў дарожна-транспартным здарэнні загінуў пешаход. Аварыя адбылася ўвечары на скрыжаванні вуліцы Смаленска і праспекта Фрунзе. Вадзіцель наехаў на 70-гадовага мужчыну, які пераходзіў праезную частку дарогі па рэгулюемым пешаходным пераходзе на зялёны сігнал светлафора. У выніку пешаход памёр ад атрыманых траўмаў на месцы здарэння.
Госавтоинспекция призывает водителей быть предельно внимательными перед проездом перекрестков со светофорным регулированием. Следует заблаговременно снизить скорость движения и быть готовыми остановиться при смене сигнала светофора. Помните о том, что красный сигнал светофора запрещает движение. В свою очередь, пешеходам необходимо помнить, что выход на проезжую часть дороги должен осуществляться с разумной осмотрительностью после оценки расстояния до приближающихся транспортных средств. Дзяржаўтаінспекцыя таксама нагадвае, у Беларусі сезонныя шыны абавязкова выкарыстоўваць з 1 снежня. З пагаршэннем умоў надвор'я тармазны шлях становіцца даўжэйшым. Строгае выкананне правілаў дарожнага руху і уважлівасць дапаможа пазбегнуць трагедыі. Звыш кілаграма асабліва небяспечных псіхатропаў праваахоўнікі канфіскавалі ў Новапалачанкі. 28-гадовую жыхарку Нафтаграда затрымалі ў Полацкім раёне. Праваахоўнікі ўзялі нарказакладчыцу якраз у момант яе крымінальнай дзейнасці. Установлено, что женщина работала закладчицей на интернет-магазин по продаже наркотиков. Предложение о преступной подработке около месяца назад нашла в интернете. При ней, а также в квартире по месту жительства обнаружено и изъято свыше 1 килограмма особо опасного психотропного вещества альфа-ПВП и более 200 граммов мефедрона. Фигурантке грозит до 15 лет лишения свободы. Следчымі ўзбуджана крымінальная справа за незаконны абарот наркотыкаў з мэтай збыту. Разумныя лаўкі з інтэрнэтам і магчымасцю падзарадкі мабільнага тэлефона з'явяцца ў Верхнядзвінскім раёне. Гэтую ідэю ўвасобілі ў жыццё пераможцы рэспубліканскага праекта моладзевых ініцыятыў. У рамках конкурсу маладыя людзі прапануюць свае ідэі і унікальныя распрацоўкі, якія ў будучым будуць выкарыстоўвацца ў іх родным горадзе ці вёсцы. Галоўная мэта конкурсу – заўважыць таленавітых удзельнікаў і дапамагчы ім рэалізаваць свае задумкі. Пераможцы рэспубліканскага этапа атрымаюць фінансаванне з дзяржаўнага бюджэту. Кто-то захотел умную скамейку поставить у себя в районе, кто-то мечтал о молодежном сквере, и в Новополоцке вот благодаря, скажем так, реализации молодежной инициативы молодежь предложила. В прошлом году они одержали победу на республике, и на сегодняшний день в этом молодежном сквере сцену установили, отремонтировали фонтан, установили скамейки, и молодежь может там собираться и, скажем так, получать летний вайб и принимать участие в мероприятиях. В Мёрском районе ребята установили такую медиа-студию для молодых журналистов, и сейчас ведут оттуда подкасты, снимают ролики на базе районной библиотеки. Тоже вот выделили средства, и уже реализован проект. Развіццё моладзі – залог паспяховай будучыні. Такой думкай падзялілася першы сакратар абласнога камітэта БРСМ Жанна Нарыцына. Яна адзначыла, што ў Віцебскай вобласці створаны ўсе неабходныя умовы для развіцця маладых людзей, а іх праекты знаходзяць прымянення ў тым ліку і ў рэальным сектары эканомікі. Стракатае шматгалоссі. Абласное свята нацыянальных культур «Нас з'яднала зямля Беларусі» сабрала ў Бешанковічах прадстаўнікоў розных народнасцяў з 12 раёнаў Віцебскай вобласці. Кожны прэзентаваў сваю культуру праз адметныя стравы, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва і музыку. Яркі і шумны дыялог культур у матэрыяле Юліі Устінавай. Непаўторны каларыт, разнастайныя стравы, музыка і майстры на ўсе рукі. Свята нацыянальных культур «Нас з'яднала зямля Беларусі» сабрала ў Бешанковічах прадстаўнікоў розных народнасцяў, якія жывуць у Віцебскай вобласці. Творчую прэзентацыю з выкананнем на танбуры і святочны стол з разнастайнымі стравамі азербайджанскай кухні прадставіла сям'я з Лёзнінскага района. Азербайджанское блюдо, которое подается холодным. Шпинат, рис, горох, ряженка. Это очень питательный и достаточно диетический. Сняданак рыбака и хлебный суп. Секретами латвийской кухни поделилась семья из Витебска. Бутерброд под названием «Завтрак рыбака» – это именно изобретение латышских моряков. Именно там зародился этот бутерброд на ржаном хлебе со шпротами и маринованным соленым огурчиком. На обед у пост параны качан, а лепшие леки – гарбата з зялёнай аптэкі. А таксама каму рэкамендуюць з'есці рыбіны мазгі на далёкім усходзе. Рэцэптамі нанайскай кухні падзяліліся удзельнікі народнага калектыву «Бараболя» з Бешанковицкага района. Есть поверье, что если съесть глаза рыбы, то взгляд будет зоркий, а если съесть ее язык будет острый, а ум, то будешь просто блистать.
Салёныя і салодкія ласункі каўказскай кухні прэзентаваў народны клуб армянскай культуры. Прыгатавана з любоўю, гэта бадай галоўны інгрэдыент кожнай стравы. Это очень необходимо и важно, наверное, в наше время, потому что мы все объединяемся, мы все учимся друг у друга, смотрим на красоту и благодарны всем. Традыцыі кулінарныя і творчая. Паралельна з выставай дэгустацыі нацыянальных страў працуе мастацкая экспазіцыя. Валагодскія карункі, валянне з воўны, роспіс па тканіне і дрэве, вырабы з металу. Са сцэны ў вершах і песнях гучаць прызнанні ў любові да дзвюх радзім на розных мовах. Атмосфера совершенно потрясающая. Мы видим, как наши представители национальных, культурных, общественных объединений, как они дружат между собой, как общаются. В этом году здесь у нас представлена культура греков, башкир, армян, азербайджанцев, русских, белорусов, ланкийцев, евреев, латышей и многих других национальностей. У нас все национальности, все конфессии живут под мирным небом. Паспытаць культуру на смак і натхніцца ўзаемаразуменнем. Жыхарам рэгіёна свята падарыла дыялог культур. Самыя яркія ўдзельнікі прадставіць Віцебскую вобласць у Гродні на рэспубліканскім фестывалі «Нас з'яднала зямля Беларусі». Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін, навіны Бешанковічы. Рэспубліканскае свята цыркавога мастацтва «Арэна-2025» завяршылася ў Оршы. Па выніках конкурсу гран-пры атрымалі артысты з Барысава. Першае і трэцяе месца засталіся ў Оршы, другое адправілася ў Гомель. Таксама дадатковымі прызамі па рашэнні журы адзначаны асобныя калектывы і індывідуальныя выканаўцы. У конкурсе прынялі ўдзел 10 лепшых дзіцячых цыркавых калектываў з розных рэгіёнаў Беларусі. Гэта пераможцы абласных этапаў, а таксама гости з Расійскай Федэрацыі. Гонар Віцебскай вобласці абаранялі прадстаўнікі Новаполацка, Оршы і Пастаў. Удзельнікі прадставілі нумары розных жанраў. На сцэну выйшлі артысты ва ўзросце ад 5 да 25 гадоў. Гэта юныя акрабаты, гімнасты, жанглёры і эквілібрысты. Іх выступленне ацэньвала прафесійнае журы, у склад якога ўвайшлі тытулаваныя артысты цырка. Мы представляем программу «Арена трех стихий». То есть будем представлять землю, воздух и огонь. Это характер наших детей. Они у меня абсолютно разные, поэтому подобраны все образы. Кто-то как молния, воздух, торнадо, да, врывается в репетиции, делает трюки, а кто-то очень вспыльчивый, очень нетерпеливый. Есть дети, которые нужно направлять, они у нас земля. Я буду показывать дуэт, жонглировать кольцами и обручи, и акробатику на скакалках. В Витебской области самое большое количество цирковых коллективов Республики Беларусь. Конечно же, это всем известные коллективы, заслуженные «Арена», «Фантазеры», «Феерия» и дополнительно подготовительные группы и так далее. Поэтому я думаю, что сегодня Орша должна гордиться своими цирковыми коллективами. Также у нас есть в Витебской области коллективы из Постав, из Шарковщины, который, казалось бы, это городской поселок, но тем не менее цирковое искусство там живет и продолжает жить. Также вот в Полоцке начинает работать цирковой коллектив. Поэтому Витебская область гордится тем, что цирковое искусство у нас развивается. Для гостей свята арганізавалі інтэрактыўна-забаўляльную пляцоўку «Цырка-парк», дзе кожны жадаючы змог адчуць сябе часткай відовішчнага і эмацыянальнага цыркавога мастацтва. У чэмпіянаце Беларусі па хакеі прайшлі паядынкі чарговага тура спаборніцтваў. Новаполацкі «Хімік» у паўночным дэрбі высвятляў адносіны з аршанскім «Лакаматывам». Каманда з «Нафтаграда» нанесла землякам разгромнае паражэнне з лікам 8-2. Дарэчы, у першым паядынку барацьба была больш упартай. Новапалачане ў авертайме ўзялі верх 4-3. Выніковую выязную серыю гульняў правёў і хакейны клуб «Віцебск». У паўторным супрацьстаянні з Гомелем падапечныя Рамана Юпатава былі мацнейшыя за саперніка 3-2. У стартавай сустрэчы віцябляне таксама абыгралі апанента 4-2. Пасля 30 гульняў Віцебск займае 4-й радок у турнірнай табліцы, «Хімік» ідзе на 10-м, а «Лакаматыў» на 12-м месцы.
Рэкордную колькасць 80 спартсменаў сабрала ў горадзе над Звіной першынство Віцебскай вобласці па тэнісе. Пры гэтым прыезджых атлетаў больш чым гаспадароў спаборніцтваў. Барацьбу на тэнісным корце вядуць прадстаўнікі Мінска, Салігорска, Оршы і абласнога цэнтра. Медалі разыгрываюць у трох узроставых групах. Сярод юнакоў і дзяўчынак 12, 14 і 16 гадоў. Турнір мае рэйтынгавы характар. Па яго выніках спартсмены атрымліваюць дарослыя разрады. І самае важнае, гэтыя старты з'яўляюцца апошняй праверкай сіл напярэдадні першынства Рэспублікі Беларусь. Очень сильные участники, приехали все. Тут первая, можно сказать, десятка Беларуси. Все хотят набрать как можно больше рейтинга, чтобы попасть выше на республику и выше быть посеянным. Поэтому турнир очень сложный, и витебским детям будет тоже очень сложно. Ну, как и минским, естественно. Поэтому старты будут очень интересные и очень сильный турнир. В этом сезоне я считаю, что мой результат выше, чем в предыдущем. Больше всего, конечно, работала над подачей. Также были отработаны удары с лета, драйв улей. Ну и, как обычно, справа-слева – это база. Я готовлюсь к соревнованиям обычно и тренируюсь каждый день по 3–3,5 часа. Я приехала в Витебск, чтобы поднять свой разряд и быть в посеве выше на турнирах. Сёлета першынство Рэспублікі Беларусь сярод юнакоў і дзяўчынак пройдзе ў Мінску з 11 па 21 снежня. Зборную паўночнага рэгіёну на турніры прадставяць 18 спартсменаў. Зіма прыйшла, але толькі па календары. Па прагнозах сіноптыкаў, пачатак снежня на Віцебшчыне будзе такім жа цёплым, як і ўвесь лістапад. Дарэчы, сярэдняя тэмпература ў апошні месяц восені ў паўночным рэгіёне была на 1–3 градусы вышэйшай за кліматычную норму. На большай частцы вобласці выпала месячная норма ападкаў. Жыхары Прыдзьвінскага краю нават паспелі парадавацца снегу, але нядоўга. Устойчивый снежный покров так и не образовался. Во второй и третьих декадах ноября периодически образовывался снежный покров, который подтаивал и сходил в оттепельные дни. Максимальная высота снега 2,16 сантиметров отмечалась 26 ноября с максимумом в Витебске. В целом декабрь прогнозируется на 1–2 градуса выше климатической нормы. Норма составляет -2, -3 градуса. Снежень працягне нагадваць познюю восень. Месяц абяцае быць кантрастным з тэмпературнымі перападамі. Колькасць ападкаў прагназуецца ў межах сярэдніх шматгадовых значэнняў, месцамі меншымі за кліматычную норму. Далучайцеся да нашых суполак у сацыяльных сетках і месенджерах. Падпісвайцеся на YouTube-канал тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Тут можна перагледзець любімыя праграмы, падзяліцца навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачно, месцами невеликие опадки, у основном дождь, в особных районах туман, ночью и раніцай слабый гололед. Ветер паўднёва-ўсходні слабый, температура паветра ўначы от -1 до +2, днем 1–4 градусы вышэй за 0. У Витебску будзе воблачна, без істотных ападкаў, слабы туман, ветер паўднёва-ўсходні слабы. Тэмпература паветра ўначы от -1 до +1, днём 1–3 градусы са знакам плюс.